Жыў-быў на свеце зайчык па імені Даўгавух. Добра, утульна жылося яму ў сваёй роднай, светлай краіне. Але здарылася з ім неверагодная гісторыя. Спытаеце, якая? А вось якая. Прыгаў, скакаў, упаў і страціў прытомнасць. А як ачухаўся, зразумеў, што нічога не памятае. Зусім забыўся, якога ён роду племені, дзе ён нарадзіўся і як называецца яго радзіма. Ох-ох-ох. Ой-ой-ой. А як жа гэта? А што ж гэта? А божачкі ты мой, нічога не памятаю. Што рабіць? Дзе я? Хто я? Як называецца мая радзіма? Эх, пайду, куды вочы глядзяць. Дасць Бог, і я знайду свой родны куточак. Прывітанне! Ты хто? Хто ты? Добрага дзянёчку. Я зайчык па імені Даўгавух. А цябе як завуць? Я папугай, хвалісты папугай. Што робіш на нашай зямлі? А, гэта ваша зямля? Ваша радзіма? Вядома ж, мая. А чыя ж яшчэ? Не твая ж. Ты ўпэўнены ў гэтым? А раптам гэта і мая таксама радзіма. Дзіўны ты заяц. Вядома ж, упэўнены. Кожны ведае свой родны куток. Ох, а я вось не ўпэўнены ў гэтым. Выбач мне, калі ласка, але адкуль ты ведаеш, што гэта менавіта твая радзіма? Так. Відаць, ты, Даўгавух, недзе добра галавой трэснуўся. І цябе па галаве хтосьці стукнуў. Як гэта адкуль ведаю? Па-першае, я тут нарадзіўся. Па-другое, тут шмат маіх сваякоў. Па-трэцяе, мне тут утульна. Я люблю гэта месца, значыць, гэта мая радзіма. Вось ты, напрыклад, дзе нарадзіўся? Не ведаю. Я страціў памяць і згубіў сваю радзіму. А, вось яно што. А як называюць тваю радзіму? Не ведаю. У тым вось і справа, што не ведаю, бо не памятаю. Можа, Аўстралія? Я вось жыву ў Аўстраліі. Магчыма, і Аўстралія. Не ведаю. А якая яна, Аўстралія? О, Аўстралія прыгожая краіна, але з'яўляецца самым засушлівым мацерыком зямлі. Круглы год надвор'е цёплае і спякотнае. На тэрыторыі маёй краіны ёсць саваны, пустыні і бываюць трапічныя тайфуны. Стой, пустыні, тайфуны, круглы год лета? Не, гэта дакладна не мая радзіма. Хоць не маю нічога супраць цяпла, але на маёй радзіме ёсць і вясна, калі прыгожа расцвітае ўсё навокал. І квітнеючае лета, і залаты лістапад восенню, і снежныя зімы. Цікава мне і незразумела. Ясна толькі адно: Аўстралія не твая радзіма. Няма ў нас ні снегу, ні лістападу. Ідзі шукай сваю радзіму, а мне і на сваёй добра. Рад быў пазнаёміцца. Поспехаў табе. Дзякуй, папугайчык, за пажаданне. Таксама рад быў пазнаёміцца. І табе ўсяго добрага. Хоць у цябе і так усё добра. Ты ж на сваёй радзіме жывеш. Эх, а мне трэба рухацца далей. Як жа хочацца дадому трапіць. Мы не ведаем, колькі прайшло часу, як доўга падарожнічаў наш Даўгавух, але трапіў ён у такую спякоту, што нават не прадыхнуць. Стаміўся вельмі і прысеў на ўзмежку адпачыць.